Я не могу зразуметь, як хадзіць на закупы, калі столькі людзей терпіць, ну, неяк мне, ну, снісу паставляць. Чаравікі, ты мне ўвогуле гэта падаравалі на дзень нараджэння. Ганна Мацеёўская і Полісава гудзілі на адвакаткі, калі пабачылі, што мае боты ўжо такія збітыя, зношаныя. Когда я узнала, что у Светланы есть фитшот, и я сразу же захотела всем рассказать, потому что для меня это гордость. Часом за спинами первых особо у державы устоять целые команды имиджмейкеров. Яны подбирают деячам потребное одение и допомагают им позбягать репутационных хибов. Не глядячи на это, нават у вядомых политиков бывают пролики. Гэтак прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон апынуўся пад агнём крытыкі пасля таго, як падчас тэлеінтэрв'ю пра пенсійную рэформу спрабаваў узняць пад сталом дарагі гадзіннік. А ў Польшы дасюль памятаюць скандал 10-гадовай даўніны, калі тагачасны міністр транспарту Славамір Новак страціў пасаду і партыйнае пасведчанне, бо забыўся ўказаць у дэкларацыі сярод іншага гадзіннік у Ілліс-Нарден коштам не больш за 3000 долараў. Дзеячам жа беларускіх дэмакратычных сілаў часцяком у пытаннях іміджу і параіцца няма з кім. Заўсёды мару купіць касцюм трэніровачны Adidas. Я калісьці гэту мару выканаў і купіў. Павел Латушка ў трэніках. Палітык сцвярджае, што і ў трох палосках можа выглядаць элегантна. Былы дыпламат, як і шмат якія беларусы, перыядычна абнаўляў гардероб на набытках. На вас вельмі прыгожае паліто. Ці можаце вы распавесці, што за яно? Я купіў яго на скідкі ў Варшаве, калі яшчэ працаваў у Парыжы. Дарэчы, у Парыжы, па-першае, дорага вельмі было ўсё купляць, хаця не магу скардзіцца, заробак быў даволі добры, але цяжка было знайсці на мяне штосьці. Я такі трошкі не маленькі хлопчык. Вось, таму я купляў гэтыя рэчы ў Польшы, калісьці прыязджаў. І гэта куплена яшчэ падчас маёй працы паслом Польшы. І абута куплена яшчэ ў той час. Асабісты пунктик палітыка – запанкі. Ён валодае вялікую калекцыю гэтых аздобаў – замаль паўсотні параў. Улюбленыя, падораныя дачкою. Паколькі кіраўнік нам практычна не носіць кашуля з гузікавымі абшэўкамі, гадзіннікі ён таксама надзівае рэдка. У тыя моманты на яго руцэ можна заўважыць кварцавую мадэль ад брэнду Фланка. Цяпер знятая з вытворчасці, раней яна каштавала каля 200 долараў. Гэты гадзіннік гэта таксама падарунак. Я так шчыра кажучы, ніколі не купляў. Вось, магу паказаць, ну, мне яго падарылі. Ён каштуе, наколькі я ведаю, можа, 100 ці 150 долараў. Я гадзіннікі ўвогуле не нашу, гэта рэдка, вельмі рэдка, толькі калі ў мяне няма запанак, тады я магу апрануць гадзіннік, а магу забыцца. А калі запанкі, то ўжо тады гадзіннік неяк не будзе пасаваць. Яшчэ адзін дыпламат і калега Латушкі з аб'яднанага пераходнага кабінету Валер Кавалеўскі таксама неабыякавы да модных аздобаў. Яшчэ з часу працы ў МЗС ён збірае мужчынскія аксесуары. Самая дарагая рэч, мне здаецца, што гэта будзе гадзіннік. У меня есть так сама коллекция гадзінікаў, есть коллекция гальштуков, где-то штук 50, может, и коллекция гадзінікаў, их 7, она не вельми великая, але ты не меньше, вельми недорогая. Может, не так шмат магчимости проявить себе, не так шмат аксессуаров, якія мы можем насіць, і гадзіннік гэта адзін з такіх найбольш выразных аксесуараў. Самы дарагі гадзіннік з калекцыі Кавалеўскага належыць швейцарскаму брэнду Victorinox. Кошт хронографа 500 долараў. На некаторых фото на руцэ заўважаю бранзалет, які выбіваецца з норм дыпламатычнага пратаколу. Гэта быў шнурок, які я павязаў 9 жніўня 2020 года. На гэтай выбары трэба ісці з белымі стужачкамі на руках. Мне не было, я просто забраў адзін шнурок з красоўка свого сябра, я яго павязаў. Я павязаў як мог, вельмі-вельмі нефарматна. Але тым не менш, я прахадзіў з ім, можа, гады паўтары-два. Да таго моманту, пакуль я ўжо не прыйшоў такі не самы прывабны выгляд, і я вымушаны быў яго зняць, але нават, да, памятаю, што я калі патрапіў нават пад арышт, то мне прыйшлося яго здымаць тады, але я пасля, як толькі выйшаў, адразу яго апрануў назад. Беларуская тэма і сёння фігуруе ў гардэробе Кавалеўскага. Прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў міжнародных справах даражыць ланцхлівам ва ўсіх сэнсах блізкім сэрцу. Катерина, специально для вас роблю видео у своем любимом свитере, где ведомый бренд Патагония, стилизованный, адаптованный под мои родные местины, под Полесье. Это то, что мне завсёды приятно носить.
айчынныя бренды падтрымлівае і абраная прэзідэнтка Светлана Ціханаўская. Па-за фармальнымі сустрэчамі яна з'яўляецца ў худзе ад дызайнеркі Вольгі Кардаш. У нас ёсць калекцыя аістов, которую я сделала когда-то, і это было когда-то в 16 году, а полтора года назад я начала ее переосмысливать. То есть я постепенно переделала каждую модель, ее сделала в современном ключе, потому что время же идет, все меняется. Я эту модель сделала более оверсайз, изменила крой, оставила только вышивку. И могу похвастаться, что такая же самая модель у Светланы. Дызайнерка мяркуе, што беларускім дзеячам важна мець на сабе рэчы айчынных брэндаў. Маўляў, гэтак пра нашых творцаў могуць даведацца за мяжою. Ганарыцца Вольга і знакамітымі кліентамі. Для мяне это очень приятно и радостно, когда я узнала, что у Светланы есть фитшот, и я сразу же захотела всем рассказать, потому что для меня это гордость в первую очередь, потому что первое лицо нашей страны в одежде, которая сделана мною. Набывае адзенне ад Кардаш і Павел Латушка. А ці ёсць у вас у шоуруме той свитшот, ці свитшот з той калекцыі, які быў падараваны Павлу Латушкі? Я могу показать, какая это вышивка, но мужских моделей у нас по наличию не бывает, априори. Только на заказ. Это такая же самая вышивка, как у Светланы, только мужская модель. Мужская модель отличается от женской, что она более прямой формы и с классическими деталями. То есть она прям такая базовая свитшотовая модель. И вот с такой вышивкой, только в цвете, вот в таком. Вернемся до Ціханаўскай. Падмурак ейнага гардэробу – убору з нагавіцамі. Убачыць прэзідэнтку ў сукенках можна нячаста. Большасць з іх пашыта англійскім прэміяльным брэндам Karen Millen. Каштуюць такія ўборы больш за $300 кожны. Выгляд палітыка нярэдка дапаўняюць сціплыя гадзіннікі брэнду Swatch. Але часам Ціханаўская абірае сучасны Apple Watch. Куды менш сціпла ўпрыгожванне абцяжарвае руку ейнага дарадцы. У франакавічоркі цяжка было не заўважыць Seamaster Planet Ocean ад брэнду Omega. Кошт такой прыгажосці вагаецца ад 5 да 9 тысяч долараў. З гэтым гадзіннікам ёсць свая гісторыя. Мне яго падараваў чалавек, які вельмі шмат спрачыніўся да беларускай справы. Займаўся і ўнутры да 20-го года, і пасля 20-го года адраджэннем беларускіх там мясцінаў. Многія яго ведаюць таксама. Ну і ён, пабачыўшы, напэўна, што ў мяне няма гадзінніка, а ён проста зняў свой з рук і сказаў: «Ось табе, каб хутчэй вярнуцца ў Беларусь». Паводле дарадцы, дарагія ўжываныя гадзіннікі выбіваюцца з яго, маўляў, сціплага гардэробу. Калі па вуліцах, то пранаю самае простае, што можна. Я кажу, самае таннае, тут ўсё купленае там на акропалісе. Па зніжках там няма там рэчы даражэйшыя там за там $100-200, гэта як правіла марынаркі, гарнітур. Ось чаравікі, так мне ўвогуле гэта падаравалі на дзень нараджэння Ганна Маціёўская і Полісава гудзілі на адвакаткі, калі пабачылі, што мае боты ўжо такія збітыя, зношаныя. Так яны праз пару гадзін прыйшлі і зрабілі падарунак на дзень нараджэння. Затрымаемся пры гадзінніках беларускіх палітыкаў. Сябра каардынацыйнай рады і юрыстка Вольга Кавалькова абірае арыгінальныя керамічныя хронометры брэнду Радо за $1300. Чаму яны? Ну, таму што мне спадабаліся, і яны яны тонкія, яны лёгкія, і іх не трэба здымаць, калі праходзіш в аэрапорту. Металашукальнік, бо яны не з металу, а з керамікі зробленыя. Вольга знаная яскравымі вобразамі. Не цураецца эксперыментаў і можа нават выйсці з дому ў розным абутку. Мне падаецца, ёсць густ свой асабісты, і я люблю і з аднаго боку проста, а з іншага боку, каб некая унікальнасць пра мяне была. Дапамагаюць Кавальковай ствараць унікальны стыль айчынны брэнд Ten Matthews і вядомая марка Karl Lagerfeld. Ад апошняй у Вольгі ёсць кашуля. На жаль, адчувальны кошт не перайшоў у якасць. Мае такую налепку тут, і праз некалькі просто некалькі стирок яна пачала стирацца. Заўтра на яго месцы можа быць кожны грамадзянін Беларусі. Паводле Вольгі, на ейны стыль паўплывала доўгае жыццё ў Европе. Раней на радзіме яна насіла абцягвальнае адзенне. Цяпер яго змянілі рэчы оверсайз. Юрыстка кажа, што свабода за межамі Беларусі адчуваецца нават праз цела. У жаданні апранаць рэчы аб'ёмныя, якія не абмежоўваюць. Вядома, сустракаюць па вопратцы, асабліва калі ты палітык. Ад аксесуараў рушым да шафу вядомых беларускіх дзеячаў. Не толькі палітыкаў і не толькі па дэмакратычным баку.
Катярына Гардзеева, Белсат.